Стан двух урачоў і вадзіцеля хуткай дапамогі па-ранейшаму цяжкі. Сёння раніцай на скрыжаванні праспекта Незалежнасці з вуліцы Сурганова аўтобус хакейнай каманды «Юнацтва Мінск» пратараніў аўтамабіль хуткай дапамогі. З цяжкімі траўмамі экіпаж службы 103 шпіталізаваны, усім пацярпелым спатрэбілася аперацыя. Падрабязнасці здарэння ў рэпартажы Владимира Королёва. Працоўны тыдзень сталіцы пачаўся з буйной аварыі, што перарасла ў велізарны транспартны калапс. Нягледзячы на тое, што ДТЗ здарылася каля паловы на 6 раніцы, многія жыхары сталіцы спазніліся на работу. Автомобиль скорой помощи двигался по улице Сурганова со стороны Кузьмы-Черного в направлении улицы Платонова. И на перекрестке указанных улиц и проспекта выехал на красный сигнал светофора. Автомобиль скорой медицинской помощи ехал со включенной световой сигнализацией. Зараз у міліцыі высвятляюць, ці была ўключана сірена падчас руху экіпажа. На шчасце, у аўтобусе пасажыраў не было, водитель МАЗа не потерпел, а вось экипаж хуткай дапамоги шпитализованы. Сегодня около 6 часов утра было доставлено 3 пострадавших с автоаварии, где пострадала машина скорой помощи. Значит, это водитель и 2 фельдшера, состояние их тяжелое, травмы у пострадавших тяжелые, это травмы внутренних органов, травмы костей, черепно-мозговые травмы. Делается все возможное для спасения их жизни. Фара хуткай знаходзілася за 100 метров от аўтамабіля. Аўтобус ад удару змяніў траекторию руху і знёс слуп. Зараз усе трое пацярпелых прааперыраваны. Яны знаходзяцца ў рэанімацыі бальніцы скорай медыцынскай дапамогі у цяжкім стане. Владимир Королёв, Олег Соркин и Дмитрий Гаркуша. Агентство Теленовин.